У першы дзень вясны супрацоўнікі маладзечынскага грант завітваюць у школы дзіцячыя садзікі, каб у бравым тандэме разам з педагогамі і іх выхаванцамі выпрацаваць алгарытм дзеянняў пры той ці іншай надзвычайнай сітуацыі. Напрыклад, у школе нумар 1 імя Янкі Купалы па легендзе адбылося ўзгаранне ў сталовай. І галоўнае тут для педагогаў навучыць вучняў не паддавацца паніцы, каб не стварыць дзіцячы затор на выхадзе з установы. Школьнікі дружнымі шарэнгамі выходзяць з класаў, на пляцоўцы настаўнікі звяраюць спісы і дакладваюць, што ў памяшканні не засталося нікога. А тым часам пад'язджае машына выратавальнікаў і байцы МНС распачынаюць ужо свае дзеянні згодна атрыманай інфармацыі. Всего было задействовано 659 детей. Благодаря слаженной работе персонала объекта все дети были своевременно эвакуированы, проведена их сверка, поверка. Условное загорание было в помещении столовой. На данное мероприятие привлекались подразделения МЧС, это пожарно-аварийно-спасательный отряд, который также оперативно прибыл, провел боевое развертывание, провел разведку места предполагаемого пожара и убедился в том, что все люди эвакуированы. Оценка «хорошо». Падчас мерапрыемства супрацоўнікі маладзечынскага грант нагадалі школьнікам пра правілы асабістай бяспекі і на кожны дзень, і асабліва падчас канікул. Выпускнікам прапанавалі падумаць над перспектывай падаць дакументы ў профільныя інстытуты міністэрства па надзвычайных сітуацыях. Не абышлі ўвагай і настаўнікаў. Людзі ў пагонах раздалі педагогам буклеты на супрацьпажарную тэматыку для правядзення класных гадзін. Звярнулі іх увагу на тое, што з наступленнем вясны пачынаюцца палы сухой травы, а ў гэтым вельмі часто бывают задзейнічаны и подлетки. В этом году ожидается теплая, засушливая погода, поэтому будут проводиться рейдовые мероприятия. А до населения хотелось бы довести то, что вступил в действие новый кодекс об административных правонарушениях, который за выжигание сухой растительности предусматривает санкцию от 10 до 30 базовых величин. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ.